Памёр Олег Алкаев. Ён 5 гадоў кіраваў следчым ізалятарам на Менскай вуліцы Валадарскага. А ў 2001 годзе заявіў, што ўлады Беларусі, імаверна, маюць дачыненне да знікнення і меркаванага забойства апанента Лукашэнкі. Пасля гэтага Алкаев мусіў эміграваць. Але паводле яго здолеў вывесці кнігу уліку выдачы зброі, так званая расстрэльная пісталета. З 2001 года Алкаев жыў у Берліне, атрымаў палітычны прытулак. У 2006 ён выпусціў кнігу «Расстрэльная каманда» пра знікненне, забойства крытыкаў Лукашэнкі ў Беларусі. У кнізе наўпрост ці ўскосна гаворыцца пра датычнасць вышэйшых службовых асобаў Беларусі да забойства Юрыя Захарынкі, Віктара Ганчара, Анатолія Красоўскага і Дмітрыя Завадскага. Таму на Алкаева рыхтаваўся замах нават на тэрыторыі Нямецчыны. Тое забойства ўдалося перадухіліць, але Олег Алкаев раней казаў, што вывез у эміграцыю таксама аўдыёзапісы забоеным кампраматам на высокае палітычнае і сілавое кіраўніцтва Беларусі, нібыта распарадзіўся апублікаваць гэтыя запісы ў выпадку сваёй раптоўнай смерці. Відаць, хутка мы пра гэта і даведаемся. Апошнія 2 дзесяткі гадоў мэтаю жыцця Олега Алкаева было абвінавачанне і пакаранне арганізатара і удзельнікаў так званага беларускага эскадрону смерці. У кнізе выдачы зброі, якую здолеў вывесці ў Нямецчыну, начальнік следчага ізалятару, было запісана, што у здзяйсненні палітычных забойстваў так званы расстрэльны пісталет быў выдадзены паводле распараджэння міністра ўнутраных справаў Беларусі. Наш журналіст Сергей Падсасоны сустракаўся з Олегам Алкаевым у Берліне пасля выбуху ў менскім метро ў 2011 годзе. І вось што тады сказаў гаспадар Алкаев. В нормальном государстве, возьмем даже Германию, еще бы взрыв, пыль не осела от взрыва, уже министр внутренних дел сам бы подал рапорт в отставку. То же самое касается председателя КГБ. И президент бы еще подумал тоже, стоит ли ему, если он довел до этого, стоит ли ему еще там оставаться в кресле. И какой же он гарант? Много противоречивых заявлений. Одно заявление КГБ делает, второе прокуратура, третье МВД. И кто там ведет следствие, разобраться сложно. Но, судя по всему, следствие ведет Александр Григорьевич Лукашенко. У него агрессия – это его нормальное состояние рабочее. У него агрессия может быть и по поводу засухи, и по поводу дождливой погоды, и просто не с той ноги встал. Поэтому это, к сожалению, нормальная форма правления. Преступные бездействия в отношении Захаренко. Следствие ничего не делает. Преступники известны, но никаких мероприятий не делается. Они думают, что это забудется. Нет, не забудется. Помним. Есть аргументация. Вози ее с собой. Это книга Олега Алкаева «Расстрельная команда». Ну, уже цяпер з намі на сувязі Анатолій Лябедька, палітык, і Сергей Навумчык, дэпутат Верхоўнага Савету з 1990 па 1996 гады. Вітаю вас, спадарства. Уласна, як цяпер можна ацаніць ролю Олега Алкаева ў гэтым выкрыцці эскадронаў смерці і ва ўсім тым, што ён зрабіў дзеля таго, каб праліць святло на злачынства рэжыму Александра Лукашэнкі? Найперш папрашу адказаць вас, спадар Анатолій. Вітанні. Ну, не будзе перабольшваннем, калі я скажу, што спадар Алкаев посадил на лаву подсудных белорусский режим. Это первое. А другое, менавіта Олег Алкаев знайшоў самое слабое место белорусского правителя Александра Пету. Менавіта пасля яго заяў, пасля таго, як ён давёў да грамадскасці шэраг дакументаў, пачаў рушыцца рэйтынг беларускага правителя. І менавіта вось інфармацыя пра дзейнасць эскадрону смерці, яна стала першым такім моцным ударам па рэжыму беларускага правителя. І пасля гэтага мы бачым, што рэйтынг толькі пайшоў уніз. Таму што беларусы могуць дараваць шмат чаго і што, і нейкія хібы ў эканоміцы і правалы ў знешняй палітыцы, але беларусы, натуральна, не даруюць нікому тое, што ён забірае чалавечыя жыцці. І вось, мне падаецца, гэта два асноўных такіх вынікі таго, што зрабіў Олег Алкаев для Беларусі. Ну і таксама папрашу адказаць спадара Сергея.
Я долучаюся до таго, што зараз сказаў Анатолій Лебедзька. І калі вось прыгадваеш тады падзеі 2001 года, маю на ўвазе, я просто нагадаю, што гэта было зроблена перад выбарамі, у якія яшчэ шмат хто верыў. Это былі першыя прэзідэнцкія, афіцыйна абвешчаныя прэзідэнцкія выбары пасля 94 года, хаця па Канстытуцыі яны павінны былі прайсці раней. Лукашенко сябе, зневажыўшы Канстытуцыю ў 96 годзе, прыпісаў яшчэ 2 дадатковыя гады. Выбары былі павінны прайсці ў 99 годзе, і якраз за гэта выступаў, нагадаю, Віктор Ганчар, які у свой час быў старшынём Цэнтральнай выбарчай камісіі, а пасля эміграцыі Семёна Шарэцкага быў выканаўцам абавязкаў старшыні Верховнага Савета, за што і быў забіты. Я кажу забіты, но будзем называць рэчы сваімі імёнамі. Вы выказваліся пра тое, што не верыце, што ён памёр, бо яго спынілася сэрца. Чаму у вас такія падставы меркаваць менавіта так? Ведаеце, вось у праве, у крымінальным праве, міжнародным праве ёсць такое паняцце, як прэзумпцыя невінаватасці. Это абсалютна святое паняцце. Безумоўна, мы не можам назваць чалавека злачынцам, пакуль суд гэтага не даказаў. Але вось у дачыненні да такіх рэжымаў, як рэжым Гітлера, як рэжым Пуціна, як рэжым Піначэта, Лукашэнкі, наадварот, дзейнічае, на мой погляд, прынцып прэзумпцыі вінаватасці. Вот пакуль не будзе даказана, што і даказана міжнароднай экспертызай, а нават і міжнароднай экспертызай, што вось Алкаеў памёр натуральным чынам, асабіста я не буду ў гэта верыць, таму што гэты рэжым, цяперашні лукашэнкаўскі рэжым, ён дзейнічае па той самай мадэлі, па якой у свой час дзейнічаў Сталін. Касцяком гэтага рэжыму, які ўжо аб'яднаўся цалкам з рэжымам Пуціна, фактычна, калі мы будзем так казаць зноў жа сваімі словамі, з'яўлялася ВЧК, НКВД, КДБ. Гэта структура, якая мела даволі даўнія такія традыцыі палітычных забойстваў, у тым ліку і за межамі тагачаснага СССР. Зараз вот мы можам прыгадаць, калі паглядзім на сучасную Расію, справа Літвіненкі. Я перакананы, што не сам пайшоў з жыцця Беразоўскі. Шмат можна прывесці такіх прыкладаў. І, нарэшце, галоўнае. Мы неаднаразова чулі з вуснаў сілавікоў генеральскіх пагонах, што яны, беглых мы дастанем паўсюль. Вот яны і спрабуюць дастаць. Таму я асабіста ў гэта не веру. У мяне ёсць пэўны досвед. Я ведаю, што мусілі зрабіць са мной з Пазняком у 96 годзе. Так сказаць, вот гэтыя спадары з лукашэнкаўскіх спецслужбаў вельмі добра ведаю, просто цудам нам удалося ад гэтага пазбавіцца. Я ведаю, што зрабілі з Геннадзем Карпенкам, здароўю якога мог пазайздросціць які заўгодна спартсмен. За некалькі дзён да смерці Геннадзя мы з ім былі ў Празе, мы з ім недзе да 3 до 4 ночы прахадзілі па начной Празе, гутарылі, ён абсалютна быў здаровы чалавек. І раптам, выпіваючы кубак кавы, ён памірае, разумееце? І гэта толькі тое, што мы ведаем. Спадар Анатоль, ці падзяляеце вы такую думку у помсту спецслужбаў Беларусі? Калі так, то чаму менавіта цяпер яны здзейснілі гэтую помсту? Я часткова падзяляю тое, што агучыў Сяржук. Мае рацыю ён наконт таго, што, канешне, жаданні, якія ёсць у беларускага рэжыма, яны прасціраюцца вельмі далёка і глыбока. І нават зыходзячы з сённяшніх заяваў, што кожны чалавек, які мае іншы погляд, іншую пазіцыю, якая адрозна ад так званай афіцыйнай, ён ужо вораг, мы можам рабіць высновы, што жаданні дастаць усіх апанентаў, дзе б яны не знаходзіліся, ёсць. Але магчымасці я б тут не перабольшваў беларускіх спецслужбаў. Усё ж такі яны вельмі абмежаваныя, і я б не перабольшваў, што яны могуць дастаць усіх і кожнага. Але вось у кааперацыі з Крамлём, у кааперацыі з расійскімі спецслужбамі гэта абсалютна рэалістычна. Таму тут я пагаварыў, калі ёсць такая магчымасць, што Лукашенко свае жаданні можа рэалізоўваць праз практычныя магчымасці
расійскіх спецслужбаў, якія маюць і інфраструктуру, і досвед, і вось яны рэальна могуць тут быць добрым хаўруснікам для Лукашанкі. Але ў любым выпадку, канешне, пачакаем расследаванне. Чаму зараз? Ну, зараз мы бачым, што адбываецца ў Украіне. Мы бачым, што наогул разрушаюцца увесь той свет, парадак, на якім грунтавалася і міжнародная бяспека. Зараз няма абсалютна ніякіх правілаў і няма ніякіх чырвоных ліній. Няма нічога, што можа стрымаць сёння Пуціна, ну і Лукашэнку, які там на павадку каля Пуціна. Таму менавіта вось для здзяйснення такіх нейкіх крокаў, якія за межамі там і міжнароднага права і нейкіх просто дамоўленасцяў, якія раней працавалі, нічога гэтага няма. Таму можам чакаць усяго, што можа здарыцца, і ўсё, што можа быць, гэта можа адбывацца. Але падкрэсліваю, тут у першую чаргу трэба зыходзіць з таго, што калі будуць адбывацца нейкія такія здарэнні, нейкія таямнічыя смерці, то у першую чаргу гэта запыт і жаданне беларускага чырвонага дома, а практычнае выкананне я б тут звязаў больш з магчымасцямі расіян. Олег Алкаеў пасля сваёй міграцыі не меў простага жыцця ў Берліне. А вось як вы думаеце, ці меў ён выбар не распавядаць пра расстрэльны пісталет, бо напэўна ён разумеў, што за ім прыйдуць і проста не дазволяць яму, будучы сведкам, заставацца ў жывых. Як вы мяркуеце, ці свядома ён пашоў на такі крок, спадару Сергея? Вы абсолютно правильно сказали, что для яго гэта быў выбор. Бо яшчэ калі зноў жа вярнуцца да гэтага моманту, калі ён абнародаваў гэтыя звесткі пра расстрэльны пісталет, тады ў 2001 годзе у яго былі абсолютно палкоўнік, мог абсолютно спакойна сысці, так сказать, атрымліваць добрыя грошы на пенсію, лодкавацца, гэта робяць сілавікі, на нейкую добрую працу, цалкам себе комфортна жыць. Ну вось ён не выбраў гэтае комфортнае жыццё, он выбраў праўду, і я думаю, што вось гэты ягоны прыклад, ён будзе... Зараз, конечно, я цудоўна разумею, што калі я зараз скажу, што вось цяперашнія лукашанкаўскія сілавікі, асабліва вось гэтыя тыя, хто працуе ў турмах, а ён быў начальнік турмы, ну, будзем называць СІЗА, это все ж таки турма, так, это не курорт. Вось ён быў начальнікам СІЗА нумар 1, што вось гэтыя сучасныя нашыя цяперашнія сілавікі, я маю на ўвазе беларускія сілавікі, яны мусяць вось падумаць, які для іх прыклад. Я разумею, што для іх абсолютно пустыя слова. Але вось для гісторыі ён сапраўды, Алкаеў застаецца як чалавек, які зрабіў такі выбар. Ці ёсць у цяперашняй вот гэтай сістэме людзі, якія могуць зрабіць такі выбар, мне цяжка сказаць. Тыя, хто праходзіць праз гэтыя цяперашнія катаванні, праз турмы, гавораць, што там просто абсалютна немаверна цяжкія умовы створаны, што гэтыя умовы з таго, што вот яны расказваюць, кожны праваабаронца, абсалютна і міжнародныя, і спецыялісты ў міжнародным праве вам пацвердзяць, што яны цалкам гэтыя катаванні патрапляюць пад артыкул пад злачынства супраць чалавечнасці, за іх можна судзіць ад начальніка турмы да там апошняга вертухая. Вось все ж таки вышыўшы з гэтай сістэмы, дзе ён служыў практычна ўсё жыццё, я зноў жа падкрэслюю, гэта не курорт, хаця ў савецкія часы все ж таки не было вось такой абсалютнай, безлітаснасці, як пра Лукашэнку у той сістэме. Ён зрабіў выбар, это важна. І выйшаўшы з гэтай сістэмы, ён абяцаў у выпадку сваёй смерці абнародаваць яшчэ факты злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. Спадзяюся, што мы таксама пра іх даведаемся. Анатоль Лябедзька, палітык, і Сергей Навумчык, дэпутат Вярхоўнага Савета Беларусі, былі з намі на сувязі. Дзякуем вам за ўдзел.